Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 11. Першая частка. Доріан Грей не мог вызваліцца ад уплыву гэтай кнігі яшчэ на працягу многіх гадоў. Ён выпісаў з Парыжа не менш за 5 асобнікаў першага выдання, выдадзеных надзвычай раскошна, і замовіў для іх вокладкі розных колераў, якія лепш адпавядалі зменлівым настроям і капрызам яго ўнутранай існасці, над якой ён часам цалкам губляў усялякі кантроль. Рауль, той самы малады парыжанін, у якім так своеасабліва спалучаліся рамантычнасць і цвярозы розум вучонага, падаваўся Доріану прататыпам яго самога. У адным Доріан быў больш шчаслівы за героя гэтага рамана. Ён ніколі не адчуваў страху перад люстэркамі, бліскучай паверхняй металічных прадметаў і воднай роўняддзю. Страху, які яшчэ ў раннім узросце адчуў малады парыжанін, калі раптам страціў сваю дзіўную пекнату. Апошнія раздзелы кнігі, дзе з трагічным і перабольшаным пафасам апісваліся скруха і роспач чалавека, які страціў тое, што ён больш за ўсё шанаваў у іншых людзях, Доріан чытаў з пачуццём падобным на злараднасць. Зрэшты, у радасці, як і ва ўсякім іншым задавальненні, амаль заўсёды ёсць нешта жорсткае. Так, Доріан злараднічаў, бо яго цудоўнае прыгоства, якое так шармавала шмат каго, не марнела, і, як ён цяпер ведаў, было дадзена яму на ўсё жыццё. Нават тыя, да каго даходзілі самыя цёмныя чуткі пра Доріана Грэя, адмаўляліся верыць у што-небудзь ганебнае, як толькі яго бачылі, бо ён здаваўся чалавекам, якога не крануў бруд жыцця. Людзі, якія казалі пра яго блага, змаўкалі, калі ён уваходзіў у пакой. Ужо нават адна яго прысутнасць служыла доказам яго недатычнасці да рознага кшталту сумнеўных прыгод. І такія людзі толькі дзівіліся таму, як гэты абаяльны чалавек здолеў пазбегнуць дрэннага ўплыву нашага стагоддзя. Часцяком, вярнуўшыся дадому пасля адной з тых працяглых і загадкавых адлучак, якія выклікалі падазрэнні ў яго сяброў, Доріан ішоў у свой былы дзіцячы пакой і падоўгу стаяў з люстэркам у руках перад партрэтам, гледзячы то на агідны і старэючы твар на палатне, то на прыўдалы юны твар у люстэрку. Чым ашаламляльней станавіўся кантраст паміж арыгіналам і копіяй, тым вастрэй Доріан атрымліваў асалоду ад яго. Ён усё мацней улюбляўся ў сваю ўласную красу і ўсё з большай зачараванасцю назіраў за раскладаннем сваёй душы. З нейкім ненатуральным здавальненнем разглядаў ён выродлівыя складкі, якія баразнілі маршчыністы лоб і клаліся вакол пажадлівага рота. І часам задаваў сабе пытанне: што больш страшна і брыдка, пячаць заган або пячаць узросту? Ён набліжаў свае белыя рукі да агрубелых, распухлых рук на партрэце і, параўноўваючы іх, усміхаўся.
Праўда, па начах, калі ён ляжаў без сну ў сваёй спальні альбо ў бруднай каморцы якога-небудзь прытона, куды ён хадзіў пераапрануты, Дорыян думаў аб гніенні, на якое ён асудзіў сваю душу, думаў са шкадаваннем. Але такія хвіліны здараліся ўсё радзей і радзей. Прага да жыцця рабілася тым больш няўтольнай, чым настойлівей Дорыян імкнуўся наталіць яе. Чым больш ён даведваўся пра жыццё, тым больш хацеў даведацца пра нешта новае. Чым больш ён паглынаў, тым больш ненаедным станавіўся. Аднак не было ў ім безразважнай смеласці або легкадумнасці. Ён не грэбаваў меркаваннем грамадства і вёў сябе прыстойна. Зімой раз ці два на месяц, а ў іншы час кожную сераду дзверы яго дома шырока расчыняліся для гасцей, і самыя славутыя музыканты чаравалі іх цудамі свайго мастацтва. Яго абеды славіліся дбайным падборам і рассаджваннем запрошаных, а таксама вытанчаным убраннем стала, які ўяўляў сабой сапраўдную сімфонію экзатычных кветак, вышытых абрусаў, старадаўняга залатога і срэбнага посуду. І многія бачылі ў Дорыяне Грэі увасабленне таго ідэалу, у якім сапраўдная культурнасць адукаванага чалавека спалучалася з абаяннем, элегантнасцю і выхаванасцю грамадзяніна свету. Ён здаваўся ім адным з тых, хто, як казаў Данте, імкнецца зрабіць сябе ідэальным праз пакланенне прыгажосці. Адным з тых, для каго, па словах Гацье, і існуе гэты бачны свет. Несумненна, для Дорыяна жыццё было першым і найвялікшым з мастацтваў, а ўсе іншыя мастацтвы толькі рыхтаваннем да яго. Вядома, ён таксама аддаваў даніну модзе, якая можа зрабіць рэальнай любую фантазію і дамагчыся яе ўсеагульнага прызнання, і дэндызму, як свайго роду імкненню даказаць абсалютную сучаснасць такога паняцця, як прыгажосць. Яго манера апранацца аказвала прыкметны ўплыў на маладых фарсуноў, якія выхваляліся сваімі ўборамі на балях і ў клубах. Яны пераймалі яго ва ўсім, спрабуючы дасягнуць такой жа ненаўмыснай вытанчанасці нават у дробязях, якім сам Дорыян не надаваў ніякага значэння. Дорыян вельмі ахвотна заняў тое становішча ў грамадстве, якое было яму прадвызначана па дасягненні ім паўналецця, і яго радавала думка, што ён можа стаць для Лондона нашых дзён тым, чым для Рыма часоў імператара Нерона быў аўтар Сатырыкона. Але ў глыбіні душы ён марыў пра ролю больш значную за простага заканадаўца мод. Ён марыў стварыць новую філасофію жыцця, у якой будзе сваё разумнае абгрунтаванне, свае паслядоўныя прынцыпы. І вышэйшы сэнс жыцця бачыў у вадухаўленні пачуццяў і адчуванняў. Культ пачуццёвага жыцця асуджаўся досыць часта, бо людзі інстынктыўна баяцца страсцей, якія здаюцца ім мацнейшымі за іх саміх. Але Дорыян Грэй лічыў, што сапраўдная прырода гэтых пачуццяў да гэтага часу яшчэ не асэнсавана, і што яны застаюцца жывёльнымі і дзікімі
толькі таму, што людзі імкнуцца браць іх з морам, ці пазбаўляюцца іх праз пакуты, замест таго, каб бачыць іх неад'емнымі складнікамі новага духоўнага жыцця, у якім галоўнай рысай павінна быць высокаразвітое памкненне да прыгажосці. Азіраючыся на шлях чалавецтва праз стагоддзі, Дорыен не мог пазбавіцца ад пачуцця глыбокага шкадавання. Так шмат саступак было зроблена, і дзеля якой нікчэмнай мэты. Бессэнсоўнае адрачэнне, выродлівыя формы самакатавання і самаабмежавання, у аснове якіх ляжаў страх і вынікам якіх было выраджэнне, бясконца больш жахлівае за так званае грэхападзенне, ад якога людзі імкнуліся ўцячы. Невукі. Нездарма ж прырода заўсёды гнала анахарэтаў у пустыню, да дзікіх звяроў, даючы святым пустэльнікам у спадарожнікі жыцця чатырохногіх насельнікаў лясоў і палёў. Так, меў рацыю лорд Генры, прадказваючы нараджэнне новага геданізму, які павінен перабудаваць жыццё, вызваліўшы яго ад суровага пурытанства, якое невядома чаму адрадзілася ў нашыя дні. Геданізм будзе звяртацца да інтэлекту, але ніякімі тэорыямі не стане падменьваць разнастайны пачуццевы дослед. Мэта геданізму менавіта гэты вопыт сам па сабе, а не яго плён, які можа быць і добрым, і дрэнным. У нашым жыцці не павінна быць месца ні аскетызму, ні разбэшчанасці. Геданізм навучыць людзей ва ўсёй паўнаце перажываць кожны момант свайго жыцця, бо і само жыццё усяго толькі мінучае імгненне. Хто з нас не прачынаўся іншы раз да світання пасля снення без сноў або пасля ночы жахаў, калі ў клетках мозга узнікаюць гратэскныя фантомы, што падаюцца нам празмерна страшнымі, што жывуць сваім уласным насычаным жыццём, што дзеляцца сваёй энергіяй з гатычным мастацтвам, створаным быццам адмыслова для тых, хто пакутуе на мройлівасць. Паступова белыя пальцы світанку працярэбліваюцца скрозь фіранкі. Чорныя тені бесшумна распаўзаюцца па кутах пакоя. А за вакном ужо пачынаюць шчабятаць птушкі. На вуліцы чутны крокі людзей, ці завыванні ветру, што прылятае з пагоркаў, а потым блукае вакол дамоў, вымушаны прагнаць сон з яго пурпурнага грота. Адна за адной паднімаюцца завесы цемры. Усё наўкруг павольна набывае ранейшыя абрысы. І на нашых вачах світанак вяртае навакольнаму свету яго звычайны выгляд. Цьмяныя люстэркі зноў пачынаюць жыць сваім адлюстраваным жыццём. Патушаныя свечкі стаяць там, дзе мы іх пакінулі напярэдадні, а побач кніга, якую мы ўчора чыталі, ці завялая кветка, ці ліст, які мы баяліся прачытаць, ці перачытвалі занадта часта. Нішто, як быццам бы не змянілася. З прывідных ценяў ночы зноў паўстае знаёмае жыццё, і нам трэба будзе яго працягваць з таго месца, на якім яно ўчора спынілася. Так што мы з болем пачынаем разумець, што асуджаны бесперапынна марнаваць дарма сілы, круцячыся ўсё ў тым жа звыклым коле
звыклых заняткаў. У гэтыя хвіліны мы часам адчуваем непераадольнае жаданне, каб аднойчы ўранку нашыя вочы расплюшчыліся і ўбачылі новы свет. Такі свет, у якім усё прыняло новыя формы і новую афарбоўку. Свет, поўны перамен і новых таямніц. Свет, дзе мінуламу няма месца. А калі гэтае мінулае яшчэ жывое, то не ў выглядзе шкадаванняў, бо нават ва ўспаміне аб шчасці ёсць свая гаркота, а памяць аб мінулых асалодах прычыняе боль. Менавіта стварэнне такіх сусветаў было для Дорыяна Грэя галоўнай мэтай жыцця. І ў пагоні за адчуваннямі, новымі і чароўнымі, якія павінны былі мець у сабе асноўны элемент рамантыкі – незвычайнасць, ён часта захапляўся ідэямі, заведама чужымі яго натуры, паддаючыся іх падступнаму ўплыву. А затым, насыціўшы сваю дапытлівасць, адмаўляўся ад іх з той абыякавасцю, якая не толькі сумяшчальна з палкім тэмпераментам, але часцяком з'яўляецца неабходнай яго умовай. Адзін час пачалі дзейкаць, быццам Дорыян мае намер перайсці ў каталіцтва. Сапраўды, абраднасць каталіцкай веры яму заўсёды падабалася. Таямніца штодзённага ахвярапрынашэння хвалявала яго сваёй бліскучай пагардай да відавочнай рэальнасці, першабытнай прастатой, адвечным пафасам чалавечай трагедыі. Дорыян любіў укленчыць на халоднай мармуровай падлозе касцёла і назіраць, як святар павольна здымае покрыва з табернакля або узнімае манстранс, падобны да шклянога ліхтара з бясколерным хлябцом усярэдзіне. І тады яму хацелася верыць, што гэта і сапраўды хлеб анёлаў. Падабаўся Дорыяну і той момант, калі святар праламляе гостыю і б'е сябе ў грудзі, бядуючы аб грахах сваіх. Яго зачароўвалі кадзільніцы, якія разгойдваліся ў руках хлопчыкаў з урачыста сур'ёзнымі тварамі. Выходзячы з храма, Дорыян з цікавасцю пазіраў на цёмныя спавядальні, і калі-нікалі яму карцела пасядзець у цемрадзе адной з іх ды паслухаць, як людзі шэптам распавядаюць праўду аб сваім жыцці. Аднак Дорыян разумеў, што прыняць афіцыйна тыя ці іншыя дагматы азначала паставіць кропку на развіцці свайго розуму і ніколі не рабіў такой памылкі. Ён не хацеў лічыць сваім пастаянным жытлом гатэльны нумар, прыдатны толькі для таго, каб правесці ў ім ноч ці тыя некалькі начных гадзін, калі не свецяць зоркі. Адзін час ён быў захоплены містыцызмам, яго дзівосным дарам рабіць простае таямнічым, і антынамізмам, які заўсёды яму спадарожнічае. У іншы перыяд свайго жыцця Дорыян схіляўся да матэрыялістычных тэорый нямецкага дарвінізму, і ён атрымліваў асалоду ад таго, што зводзіў усе думкі людзей да функцыі клетак мозга або нервовых валокнаў. Яго вабіла ідэя абсалютнай залежнасці духу ад пэўных фізічных умоў, паталагічных альбо здаровых. Аднак для Дорыяна усе вучэнні аб жыцці не маглі зраўняцца з самім жыццём. Ён выразна бачыў дарэмнасць усіх абстрактных разважанняў, не звязаных з практычнай дзейнасцю.
Ён ведаў, што пачуццевае жыццё чалавека мае свае таямніцы, якія чакаюць таго, каб іх адкрылі. Ён пачаў вывучаць уласцівасці розных парфумаў, сакрэты вырабу араматычных рэчываў. Ён заўважыў, што кожны душэўны настрой чалавека знітаваны з нейкім пачуццёвым успрыманнем і задаўся мэтай выявіць іх сапраўдныя суадносіны. Чаму пах ладану настройвае людзей на містычны лад? Чаму арамат фіялак будзіць успаміны аб памерлым каханні, а магнолія разбэшчвае ўяўленне? Ён імкнуўся стварыць навуку аб псіхалагічным уплыве водараў і таму вывучаў уздзеянне розных пахкіх каранёў і траў, пахучых бальзамаў, рэдкіх гатункаў араматычнага дрэва, нарду, які прыгнятае душу, хавеніі, ад якой людзі вар'яцеюць, алоэ, якое вылечвае душу ад меланхоліі. Быў у жыцці Дорыяна і такі перыяд, калі ён цалкам аддаўся музыцы, і тады у яго доме ладзіліся незвычайныя канцэрты. Цыганы вывяргалі са сваіх цытраў неўтаймаваныя мелодыі. Тунісцы перабіралі туга нацягнутыя струны вялізных лютняў. Афрыканцы манатонна ўдаралі ў медныя барабаны, а індыйцы сядзелі, падціснуўшы пад сябе ногі на чырвоных цыноўках і, граючы на доўгіх дудках, зачароўвалі кобраў і гадзюк. Рэзкія перапады і дысанансы гэтай музыкі узрушвалі Дорыяна ў тыя перыяды яго жыцця, калі хараство музыкі Шуберта, элегіі Шапена і сімфоніі Бетховена не рабілі на яго ніякага ўражання. Ён збіраў музычныя інструменты ўсіх краін свету, нават самыя незвычайныя, якія можна знайсці толькі ў тых дзікіх плямён, у якіх атрымалася ацалець пры сутыкненні з заходняй цывілізацыяй. У яго калекцыі быў таямнічы журу-пары, на які жанчынам глядзець забаронена. Былі перуанскія гліняныя збаны. Былі флейты з чалавечых костак, якія некалі слухаў у Чылі Альфонса де Авалле, і незвычайна прыгожа спяваючая яшма, якую знаходзяць каля Куска. Былі ў калекцыі Дорыяна і гарбузы, напоўненыя каменьчыкамі, якія бразгалі пры ўзварушванні. І мексіканскі горн. У яго музыкант не дзьме, а наадварот уцягвае ў сябе паветра. І турэ амазонскіх плямён. Тэпанацатль з драўлянымі язычкамі, па якім удараюць палачкамі. І званочкі ацтэкаў, йотлі, падвешаныя ў выглядзе вінаграднай гронкі. І барабан цыліндрычнай формы, які бачыў у мексіканскім храме Берналь Дыяс, які так маляўніча апісаў жаласныя гукі гэтага інструмента. Дорыяна гэтыя інструменты цікавілі сваёй арыгінальнасцю, і ён адчуваў з патолю прыдумцы, што і ў мастацтва ёсць свае істоты выродлівай формы з агіднымі галасамі. Аднак неўзабаве ўсё гэта яму надакучыла, і па вечарах, седзячы ў сваёй ложы ў оперы, Дорыян зноў з захапленнем слухаў Тангейзера. І яму здавалася, што ва ўверцюры да гэтага твора гучыць трагедыя яго ўласнай душы. Затым у яго з'явілася новая страсць – каштоўныя камяні. На адным балі
Ён з'явіўся ў касцюме французскага адмірала, і на яго камзоле было нашыта 560 жамчужын. Гэта захапленне доўжылася ў яго шмат гадоў. Ён мог цэлымі днямі перабіраць сваю калекцыю, у якой былі аліўкава-зялёныя хрызаберылы, цымафаны з серабрыстымі пражылкамі, фісташкавыя хрызаліты, тапазы, карбункулы, гесаніты, шпінелі, а таксама аметысты, рубіны і сапфіры. Дорыя начаравала чырвонае золата сонечнага каменя, жамчужная беласць месячнага каменя, вясёлкавыя пералівы малочнага апалу. Аднойчы яму прывезлі з Амстэрдама 3 смарагды, незвычайна буйных і яркіх, і бірузу са старой скалы, прадмет зайздрасці ўсіх знаўцаў. Дорыян усюды адшукваў не толькі каштоўныя камяні, але і цікавыя паданні пра іх. Так, у кнізе «Мастацтва жыць мудра» ёсць згадка пра змяю з вачыма з гіяцынту, а ў гісторыі пра Аляксандра Македонскага распавядаецца, што ён бачыў змей з ізумруднымі каўнерчыкамі, што раслі на іх спінах. У мозгу дракона, як апавядае Філастрат, знаходзіцца каштоўны камень, і калі паказаць яму залатыя пісьмёны і пурпуровую тканіну, цмок засне чароўным сном, і яго можна забіць. Па сведчаннях вялікага алхіміка П'ера де Баніфаса, дыямент можа зрабіць чалавека нябачным. Сердалік суцяшае гнеў, гіяцынт уводзіць у сон, гранат выганяе з чалавека дэманаў, а ад гідрафану бляднее месяц. Селеніт убывае і прыбывае разам з месяцам. Леанард Каміль бачыў выняты з мозгу толькі што забітай рапухі белы камень, які апынуўся выдатным супрацьяддзем. А безаар, які знаходзяць у сэрцы аравійскага аленя, цудадзейны абярог супраць чумы. У гнёздах некаторых аравійскіх птушак трапляецца камень аспілат, які, як сцвярджае Дэмакрыт, засцерагае ад агню таго, хто яго носіць. У дзень свайго каранавання кароль Цэйлонскі павінен быў праязджаць па вуліцах сталіцы з вялікім рубінам у руцэ. Вароты палаца прэсвітара Іаана былі з сердаліку, і ў іх быў устаўлены рог рагатай гадзюкі для таго, каб ніхто не мог пранесці атруту ў палац. На франтоне красаваліся 2 залатыя яблыкі, а ў іх 2 карбункулы, для таго, каб удзень ззяла золата, а ноччу карбункулы. У дзіўным рамане «Маргарыта амерыканская» распавядаецца, што ў пакоях каралевы можна было ўбачыць выявы ўсіх цнатлівых жанчын свету, якія глядзеліся прыгожыя люстэркі з хрызалітаў, карбункулаў, сапфіраў і ізумрудаў. Марка Пола бачыў, як жыхары Чыпангу кладуць у рот мерцвякам ружовыя пярліны. Існуе легенда пра марскую пачвару, закаханую ў жамчужыну.
Калі жамчужына была вылаўлена нырцом для караля Піроза, страшыдла забіла выкрадальніка. Пазней гуны завабілі караля Піроза ў пастку, і ён выкінуў жамчужыну. Яе нідзе не маглі знайсці, хоць імператар Анастасій абяцаў за яе 500 фунтаў золата. А раджа Малабарскі паказваў аднаму венецыянцу ружанец са 104 перлін, па ліку багоў, якім гэты раджа пакланяўся. А яшчэ была жамчужына, якую Юлій Цэзар падарыў Сэрвіліі, калі закахаўся ў яе. Іх дзіцем быў Брут. Юны жрэц сонца, які быў забіты яшчэ хлопчыкам за свае грахі, хадзіў у вабутку, упрыгожаным каштоўнымі камянямі па залатым і срэбным пылу. Калі герцаг Валенцінуа прыехаў у госці да французскага караля Людовіка XII, яго конь быў увесь пакрыты залатым лісцем, а капялюш герцага упрыгожваў падвоены шэраг рубінаў. У каня Карла Англійскага на страмёнах быў нашыты 321 брыльянт. У Рычарда II быў плашч, увесь пакрыты рубінамі бале, які ацэньваўся ў 30 000 марак. Холл так апісвае Генрыха VIII. На каралі быў кафтан з залатой парчы, нагруднік, вышываны дыяментамі і іншымі каштоўнымі камянямі, і шырокая перавязь з буйнымі лаламі. Фаварыткі Якава I насілі ізумрудныя завушніцы у філіграннай залатой аправе. Эдвард II падарыў Пірсу Гавестану даспехі з чырвонага золата, багата упрыгожаныя гіяцынтамі, калет з залатых руж, абсыпаны бірузой, і шапачку, вышываную жэмчугам. Генрых II насіў пальчаткі, унізаныя дарагімі каменнямі, а на яго паляўнічай рукавіцы былі нашыты 12 рубінаў і 52 вялікія перліны. Герцагская шапка Карла Смелага была аздоблена жэмчугам і шафірамі. Якое прыгожае было калісьці жыццё, якое пышнае ў сваёй вытанчанасці. Нават чытаць аб гэтай раскошы было асалодай. Пазней Дорыян зацікавіўся гафтамі і габеленамі, якія замянілі фрэскі ў прахалодным жыллі народаў паўночнай Еўропы. Паглыбіўшыся ў іх вывучэнне, ён з горыччу адзначаў, што час разбурае ўсё прыгожае і дзівоснае. Але ён пазбег гэтай долі. Праходзіла адно лета за другім, і шмат разоў ужо расцвіталі і марнелі жоўтыя нарцысы, а Дорыян не мяняўся. Ніякая зіма не псавала яго твар, не забівала яго квітнеючай любаты. Наколькі ж іншым быў лёс рэчаў, створаных людзьмі? Куды яны падзеліся? Дзе дзівосная мантыя з выявай бітвы багоў і тытанаў, вытканая для Афіны палады? Дзе веларыум, нацягнуты над рымскім калізеем, гэтае гіганцкае палатно, на якім было намалявана зорнае неба, і Апалон у сваёй калясніцы, запрэжанай белымі коньмі ў залатой збруі?
Дорыэн шкадаваў, што не можа ўбачыць вышытыя для Элагабала сурвэткі з выявамі разнастайных прысмакаў і страў, ці пахавальнае покрыва караля Хільдэрыка, усеянае 300 залатымі пчоламі, ці фантастычныя адзенні, што выклікалі абурэнне біскупа Пантыйскага. На іх былі намаляваны львы, пантэры, мядзведзі, словам, усё, што можна ўбачыць у прыродзе. Або тую вопратку прынца Карла Арлеанскага, на рукавах якой былі выгафтаваны вершы і музыка да іх, прычым нотныя лінейкі былі вышыты золатам, а кожны нотны знак пярлінамі. Дорыэн чытаў пра пакой, прыгатаваны ў рэймскім палацы для каралевы Іаанны Бургундскай. На сценах былі выгафтаваны з золата 1321 папугай з гербом караля на крылах і 561 матылёк з гербом каралевы на крылцах. Жалобнае ложа Кацярыны Медычы было абабіта чорным аксамітам, усеяным паўмесяцамі і сонцамі. Полах быў з дамасту, з вянкамі на залатым фоне і махрамі з жэмчугу. Стаяла гэтая ложа ў спальні, дзе сцены былі ўвешаны гербамі каралевы з чорнага аксаміту на срэбнай парчы. У пакоях Людовіка XIV былі вышытыя золатам карыятыды вышынёй 15 футаў. Парадная ложа польскага караля Яна Сабескага стаяла пад шатром з залатой смірнскай парчы, на якой былі выгафтаваны бірузой радкі з Карана. Слупы дзівоснай работы, срэбныя, пазалочаныя, багата упрыгожаныя, падтрымлівалі гэты шацёр, які быў узяты ў турэцкім лагеры пад Венай. На працягу цэлага года Дорыэн старанна калекцыяніраваў самыя лепшыя вышыўкі і тканіны. У яго былі ўзоры цудоўных мусліну і кісяі з Дэлі, з прыгожым узорам у выглядзе вясёлкавых крылцаў розных жукоў. Газ з агры, які за сваю празрыстасць атрымаў на ўсходзе некалькі назваў: вытканае паветра, цякучая вада, вечаровая раса. Размаляваныя тканіны з'явы, жоўтыя кітайскія партьеры, кнігі у вокладках з атласу, затканага лілеямі і птушкамі, вуалі з венгерскіх карункаў, сіцылійская парча і іспанскі аксаміт, грузінскія вырабы з залатымі манетамі і японская фукуса залаціста-зялёных тонаў з выявамі птушак цудоўнай афарбоўкі. Асаблівую цягу меў Дорыэн да царкоўных убораў. У вялікіх куфрах ён захоўваў мноства рэдкіх і прыгожых адзенняў, годных быць вопраткай для нявесты Хрыстовай, якая павінна насіць бялізну з тонкага кужалю, каб схаваць сваё цела, знясіленае пакутамі ды самабічаваннямі. Дорыэн быў таксама ўладальнікам цудоўнай капы з малінавага шоўку і залатога адамашку з арнаментам у выглядзе залатых пладоў граната. Расшытыя золатам палосы на капе
былі падзелены на квадраты, і на кожным з іх адлюстроўваліся сцэны з жыцця найсвяцейшай панны, а яе каранаванне было вышыта каляровым шоўкам на капюшоне. Яшчэ адна капа была з зялёнага аксаміту, на якім белыя кветкі былі выгафтаваны срэбнымі ніткамі і каляровым бісерам. На спражцы была золатам вышыта галава Серафіма, а палосы на капе былі ўсеяны медальёнамі з выявамі святых і пакутнікаў, сярод якіх быў і святы Себасцьян. Былі ў Дорыяна і іншыя уборы святароў, арнаты з шоўку, з залатой парчы, з жоўтай камкі і з глазету, на якіх былі намаляваны страсці гасподнія і распяцця, вышыты львы, паўліны і ўсякія эмблемы. Былі далматыкі з атласу і рубранту, з узорамі ў выглядзе тюльпанаў, дэльфінаў і французскіх лілей. Былі покрыўкі для алтароў з аксаміту, мноства антымінсаў, пакрывалы для келіхаў і святыя харугвы з выявай спаса нерукатворнага. Містычныя абрады, у часе якіх ужываліся гэтыя прадметы, хвалявалі ўяўленне Дорыяна.